Добрый вечер, паважаныя тэлегледачы. Мы рады зноў сустрэцца з вами ў тэлекавярні «Вячэрні Віцебск». Всім добрый вечер. Я не ведаю, павіншаваць цябе. А віншуй. Так? Ну, а чаму не? А з чым? Не, придумай. Не, ну сапраўды мы распачынаем нашы курсы па гісторыі. Усе тыя, хто сачылі за намі у прошлым тэлевізійным сезоне. І мінулы сезон, і пазамінулы сезон таксама курсы былі. І гэта ўжо трэці. Мы не змяняем нашым традыцыям. Абсалютна. Кожны першы, трэці, чацвер. Ну там у лістападзе нешта будуць нейкія змены, але пра гэта мы ўжо пазней скажам. Усё ж такі і усунуліся яны ў наш расклад. Ёсць такое. Сапраўды мы пачынаем нашыя курсы па гісторыі Віцебскай. Сёння ў нашай студыі вельмі знаёмыя вам людзі. І я думаю, не будзем марудзіць час уже, і трэба пачынаць. Будзем пачынаць гэта вечарні Віцебск, курсы па гісторыі. Так. Яшчэ раз добрый вечар, паважаныя тэлегледачы, і я адразу прадстаўляю вам нашых гасцей. Гэта Дзяніс Юрчак, кандыдат гістарычных навук, дацэнт, і таксама вельмі вядомы вам чалавек Мікалай Півавар, таксама кандыдат гістарычных навук, дацэнт, і хоць ён не любіць гэта, калі кажуць, але ўсё роўна легендарны краязнаўца Віцебшчыны. Ну вось адразу бачна, адпачылі за лета. Шмат сіл, каб зараз на ўсё. Сіл, ведаў, напэўна, яшчэ новых. Вось у нас ужо адразу кніжачка ёсць, і фотаздымкі падрыхтаваныя ў рэжысёра. І тэма ў нас сёння якая? Геральдыка. Геральдыка Віцебшчыны. Ну і пачнем, напэўна, вось нам Дзяніс Валерыевіч ужо казаў, што быў конкурс нават абвешчаны. Ну, пачнем з воднай лекцыі, напэўна, таму што... Водная лекцыя, все записываем. Ідэя непасрэдна сённяшняга эфіру з'явілася дзякуючы дажынкам, дзякуючы таму, што ім папярэднічала, таму што сапраўды у вобласці сярод навучэнцаў праходзіў конкурс на выраб, геральдычны выраб у любой тэхніцы, у адпаведнасці, правда, з умовамі конкурса, які называўся «Геральдыка маёй малой радзімы». У выніку былі прадстаўлены самыя цікавыя работы. Нам з Мікалаем Васильевичам прыйшлося быць і працаваць непасрэдна ў камісіі, у складзе журы гэта. Таму мы бачылі цікавыя работы, адразу з'явілася ідэя, ці не зрабіць вось першы эфір непасрэдна прысвечаны геральдыцы Віцебшчыны, таму што тут ёсць шмат пра што казаць, таму што наша геральдыка надзвычай багатая, і калі нават параўноўваць з іншымі абласцямі, мы можам казаць, што мы адназначна перадавікі. Па колькасці... А можа так кожная вобласць кажа? Ну, кожная вобласць так казаць не можа. Больш таго, першы ўказ прэзідэнта, які датычыўся непасрэдна зацвярджэння геральдычных выяў у Рэспубліцы Беларусь, быў прысвечаны Віцебскай вобласці. Що тады не могуць? На сённяшні дзень я магу нават лічбы канкрэтныя правесці. У нас 43 геральдычныя выявы, абсалютная большасць з іх зацверджана указамі прэзідэнта, толькі, здаецца, дзве не маюць. У той жа час, як у Брэсцкай вобласці, таксама 43 геральдычныя выявы, але праз указ прэзідэнта праведзена, здаецца, 22. Адпаведна, палова. А астатнія вобласці, яны не могуць такой колькасцю геральдычных выяў ганарыцца. У Гродна 31 герб, праўда, абсалютная большасць таксама яны прайшлі праз указ прэзідэнта. Адпаведна, гэта работа была праведзена, даведзена да канца, але вось у іншых абласцях не ўсё так добра. Таму... Але, прабачце, калі герб не прайшоў праз гэты ўказ, гэта ж не значыць, што ён забаронены, не можа ўжывацца. Ну, герб ёсць гістарычны, які гістарычна склаўся, які гістарычна выкарыстоўваўся у дачыненні да кожнага населенага пункта, скажам, але ўсё роўна афіцыйна ён зараз не зацверджаны як герб. Тут ёсць пэўныя нюансы, і Віцебшчына ў гэтым плане адназначна першая, дзякуючы ў першую чаргу чалавеку, які стаяў ля вытоку ўсёй гэтай дзейнасці, гэта Міхаіл Пішчулёнак. Вось дзякуючы яму была яшчэ ў пачатку 21 стагоддзя была праведзена велізарная праца, вынікам якой сталі вось указы прэзідэнта Рэспублікі Беларусь, і тое, што мы сёння можам ганарыцца нашым сапраўдным вянком геральдычных выяў. І гэта вельмі добра, што так склалася і што так ёсць. Мікалай цалкам згодны, я так разумею. Дадаў бы адносна таго,
законности, так, есть при президенте так званый специальный орган, называется юридичный матрикул, який займаецца толькі гэтай справай і адпаведна падпарадкоўваецца толькі прэзідэнту. І сапраўдным гербам можна лічыць толькі той, который зацверджаны гэтым нашим указам новым. А ёсць, на жаль, ну не на жаль, может быть, но але ёсць такія прыклады, калі і няма. Ну, яркі прыклад гэта Барановичы. Мы добра ведаем, што там Барановичах ёсць свой герб, там паравозік такі вот зроблены за савецкім часам, але ён не зацверджаны, і яго афіцыйна ўжываць не можна. Вы можете яго зрабіць, ну, скажем, там, магнітики рабіць там, да, і прадаваць іх. Ну, тое, што яны і робяць. Так, але вот калі уж сур'ёзна зрабіць, вот, да, то вот, афіцыйна яго няма, на, скажем, там, на ратушы. Нейкую гербавую пячатку і кудысьці так. Нет, такі зараз іх няма. Так што вот так. І дзякуючы гэтаму мы маем не толькі геральдыку, мы маем і свае сцягі, сцяг вобласці, сцяг горада, таму што ад геральдыкі ідзе вексілалогія, гэта ўжо навука, якая вывучае сцягі. Таму у нас кожны раённы цэнтр і адпаведна і абласны цэнтр і сама вобласць ганарыцца тым, што ёсць свой сцяг, ёсць свой герб. І гэта вельмі станоўча. Хаця геральдыка, геральдычныя выявы, гербы яны складваліся гістарычна, калі паглядзець яшчэ нават у старажытным свеце, у антычнасці фіксуюцца пэўныя выявы, якія выкарыстоўваліся як своеасаблівыя сімвалы. Тое ж самае мы можам прасачыць і на нашай тэрыторыі, калі будзем браць нават тое ж полацкае княства, і не толькі полацкае княства, усе старажытныя ўсходнеславянскія землі, славуты знак Рурыкавічаў, трызуб, які зараз з'яўляецца афіцыйным дзяржаўным гербам Украіны, вось гэта былая княжацкая выява. І па сутнасці падобныя выявы яны былі шырока ўжываліся і тут нездарма нават падчас археалагічных раскопак славутага масавага пахавання ў Друцку на тым саркафагу, які быў там знойдзены, там маецца выява мінскіх глебавічаў, што дае падставы казаць, што той княжыч, які там быў пахаваны, ён належаў да мінскай дынастыі менавіта глебавічаў. Таму карані геральдыкі ў нас даволі вялікія і даволі, скажем так, глыбокія. Хаця геральдыка таксама бывае розная, у нас ёсць, гістарычна склалася, ёсць гарадская геральдыка, ёсць тэрытарыяльная геральдыка. Гарадская гэта калі гербы гарадоў, тэрытарыяльная гэта калі адносна пэўных тэрыторый, ці гэта землі, ці гэта княствы і гэтак далей. Ёсць рэлігійныя геральдычныя выявы, ёсць геральдычныя выявы, зноў ж такі гістарычныя, якія належалі пэўным рамесным аб'яднаннем, карпарацыям і гэтак далей. Таму гэты пералік можна працягваць, але яшчэ своеасаблівасцю мясцовай геральдыкі з'яўляецца тое, што ў нас шырока распаўсюджаны радавыя гербы. Прычым гэта традыцыя прыйшла да нас у часы сярэднявечча з Еўропы, праз Польшчу, Тут з Германіі, адпаведна, ўплыў быў вялікі. Ну, мы непасрэдна кантактавалі ўжо з Польшай, гэта была Гарадзельская унія ў 1413 год, калі палякі, здаецца, 47 радоў афіцыйна як бы паядналіся, пабраталіся, можна сказаць, і так, з радамі Вялікага княства літоўскага і перадалі ім свае гербы. Таму вось тая вялікая маса назапашаная на той момант ужо ў заходняй Еўропе, яна і распаўсюдзілася і сюды, таму многія радавыя гербы і тая геральдычная традыцыя, якая склалася там, яна прасочваецца і на нашых землях, прычым дажыла і да расійскай імперыі, таму што ў часы расійскай імперыі мясцовая шляхта яна актыўна выкарыстоўвала якраз тыя гістарычныя гербы. Гэта ўсё афіцыйна фіксавалася ў тым ліку ў Расіі. Таму гэты пласт, велізарны пласт, ён захоўваецца, ён ёсць, і многія зараз людзі, якія маюць, скажем так, шляхецкія прозвішчы, дваранскія прозвішчы, яны могуць з пэўнай долей умоўнасці прыпісаць сябе да якога-небудзь герба з улікам таго, ўсё ж такі, ці ёсць гэтыя сувязі, іх трэба правяраць. Трэба толькі пашукаць і так і А зрабіць нейкі новы, вось, сучасны радавы герб магчыма? Вось я, напрыклад, ну, гэта зноў як з Барановічамі. Ну, тут же ж пытанне, хто вас у дваранства узвядзе. Той, хто ўзвядзе, той можа даць вам тады герб, але у нас, здаецца, монархіі пакуль няма, так што толькі монарх можна даваць герб. Можа, вы станеце пэрам Англіі, тады, калі ласка, там абавязкова. Ну, яркі прыклад быў, што
дварянства атрымлівалі ж за выдатныя поспехі. Напрыклад, Рэзерфорд, вядомы новазеландскі фізік, які адкрыў структуру атамнага ядра, яго узвялі ў рыцарства, і, дарэчы, на гербе якраз было размешчана атамнае ядро. Вельмі цікавая такая акалічнасць. Але мне здаецца, што гэта асобная тэма родавых гербаў. Яшчэ ўсё ж такі родавыя не будзем, вось калі прагучала, што хто можа зацвярджаць. Калі мы закраналі тэму, чаму указам прэзідэнта гэта зацвярджаецца, гістарычна склалася так, што тыя ж дваране атрымоўвалі гербы якраз ад свайго уладара. Магдебургская права давалася таксама вялікім князем, у вялікім княстве літоўскім, адпаведна, і зноў ж такі зыходзіла ад кіраўніка дзяржавы. Таму гэта, па сутнасці, гэта пераемнасць, яна захоўваецца. І гэта агульнасусветная і гістарычная традыцыя, якая вось дажыла да нашых дзён і ўжо упісалася ў мясцовае сучаснае беларускае права. Таму гэта заканамерна ўсё. Ну, а калі ж ж такі казаць пра Беларусь, першы герб, які старажытны на тэрыторыі Беларусі? І як яны прыйшлі, так ужо сказалі, там з Германіі, праз Польшу? Ну, першы гістарычны, адназначна гістарычны, гэта ўсё ж такі тыя выявы, якія выкарыстоўваліся полацкімі князямі на нашых землях. Затым мы пераходзім ўжо да традыцыі геральдычнай Велікакняства літоўскае, калі актыўна выкарыстоўваліся самыя розныя, але найбольш старажытныя гэта пагоня і гэта калюмны, гэта княскі знак рода Гедымінавічаў, які зараз у Лідзе адкрылі помнік Гедыміну, якраз калюмны як радавы герб. Там прысутнічае непасрэдна на творы, які рабіў вядомы скульптар Аганаў. Таму гэта такая старажытная традыцыя. У далейшым з'яўляецца якраз, ідзе актыўнае запазычанне, і з'яўляецца мясцовая геральдыка. Я думаю, да яе варта ўжо... Я сказаў, што это запазычанне. Разам з магдебургскім правам, першы магдебургскі горад быў горад Брэст, 1399 год, і разам з магдебургскім правам надавалася і герб адпаведна. І мне тады было заўжды вельмі абідна. Думаю, як то так? Віцебск на 200 гадоў пазней. Мы што, горш за іншых? Что-то 1598. Думаю, што ж это такое? І потым, калі стаў уже шукаць, аказалася, што нам не трэба было. У нас яно ўжо было. То есть у нас толькі яно не ў выглядзе магдебургскага права яно было, а яно было ў выглядзе мясцовага меўскага права, так званага. Гэта віцебскі гісторык, цяпер мінскі гісторык Максім Макараў гэта добра вельмі апісаў. І потым пад гэтым правам былі яшчэ іншыя гарады. І нават тут апісваў. Так, і Сураж, і Ула, яны ўсе якраз былі. І тое, што адбылося ў 1598 годзе, гэта проста ўжо мы папалі пад, што называецца, уніфікацыю. У нас у ўсіх ёсць, давайте ўжо і вам дадзім. Хаця у нас і так было. Так что, и давайте уже. Оказывается, вот есть выявы першых этих вот гербов, выяв першых гербов Витебска, как раз таки там есть и Христос Збавитель, просто его пригожа оформили, описали. То есть нам дали то, что у нас и так было. А кто вырашаў, что будет вось на гэтай выяве? Это геральдисты. Это геральдисты, это особная такая категория людей, которые ведают законы, бо просто так не можно зрабіць герб. То есть чаму непосредственно у нас такі герб? Ну, по-перше, мы это можем трошечку, да, коротко, что вот есть только два металла и есть 5 фенифтий, так званых, ну вот эмалей, якія есть, это там червоный, это блакитный, это пурпурный, там зеленый и так далее. И яны не могут накладаться один на одного. То есть мы не можем зрабіць, ну, скажем, там червоный меч на зеленом поле, потому что это две эмали. Поведно есть два металла. Есть золото и есть сребро. И мы у геральдицы не можно сказать желтенький и беленький. Нет, это сребро и... Так. Ну вот так яны правила. Но это все. И мы можем вот таким чином обовязково их выкарыстоўваць. Толькі гэтыя колеры. Потым есть такая категория, як геральдичные фигуры. Это могут быть, есть геральдичные звери, например. И тут уже есть, ну, можем вывести тогда на такое понятие, как говорячий герб, говорящий герб. Когда мы глядим на герб и разумеем, что это за город. Ну, например, ярким прикладом тут будет город Сенно, да? Две косы подают, золотые косы на зеленом поле, и они кажутся тем, что быццам бы тут было шмат сена. Ну, мы-то разумеем, что тут сена не при чым, бо город Сенно атрымаў назву от озера. А озеро назва Сенно, оно стародавнее, финно-угорское. Ну, российские геральдисты, якія сидели в Петербурге,
Яны вот так асацыіравалі. Але Своя прыгожа этымалогія была. Да. Ці, напрыклад, сучасны герб гарадского пасёлка Ветрына. Вот як перадаць ветер? Вот, Ну, ветрак повинен быть. абсолютно верно, да. Золоты ветрак был размещен. Можна геральдистам Слухайте, ісці да, працаваць. вот варто подумать. А залаты ці срэбраны? Там золотые. Золотые, конечно, Бо золото, золотые. оно ассоциируется с богатством. Так, вот, коли вы раптом, это я, может быть, позднее трошечку скажу, бо я сторонник. Вот у нас есть сторонники того, как было шмат гербов, и есть сторонники, как нет. Герб — это такая уникальная речь, историчная, и они повинны быть только у самых-самых вот стародавних городов, у самых лепших. А я, например, сторонник, каб гербы мели даже, ну, нават и вёскі. Ну, это, может быть, трошку позднее, а зараз я бы Перадаў слово. перейдем про асаблівасці, чым наша геральдыка адрозніваецца ад, скажем, там брэсцкай или там Ну, гродзенскай. мы ж павінны все равно патлумачыць. Я думаю, что можна шмат кажуць у нас про тое, что толькі у нас вось Христос так дарослы на Ну, гербе мы, больше. напэўна, Гэта пазней. не з Віцебска пачнем, мы пачнем Добра. з Віцебскай вобласці. З Да, ваколіц правильно. пойдзем. Каб можна было паглядзець выяву герба Віцебскай і герба Віцебскай вобласці, Давайте. адпаведна, і сцяга, таму што гэта таксама вельмі цікавае спалучэнне. Калі распрацоўвалі сцяг, адпаведна, вось мы зараз бачым яго, і мы бачым тыя крыніцы, якімі карысталіся. Па-першае, за аснову ўзята ўсё ж такі пагоня перыяду расійскай імперыі, яе мы бачылі знізу. Ну, а гэта вось сучасны ўвесь О, Бешанковічы, каларыт наших райцэнтраў. Акрамя Віцебска, Віцебск тут Браслаў, не прысутнічае. Добромысленно. Мёры. Это Лёзна там, да? Адпаведна, ўсё ж такі вернемся да Віцебскай вобласці, каб сказаць, вось у чым асаблівасць спалучэння. У нас пагоня выкарыстоўвалася як сімвал, абласны сімвал яшчэ пасутна 1503 года сутварэння з моманту ўтварэння воеводства воеводства. Витебского. Але гэта старадаўні знак. Это знак Витебского княства. Срэбраны вершнік на зялёным поле. Мы гэта на грунвальдскай харугі бачылі. На Грунвальд выпраўлялася харугва менавіта з гэтым сцягам. То есть это традыцыйна 1410 год. Значит, і раней было. Пры гэтым яшчэ нюанс усё ж таки, калі адштурхоўвацца ад віцебскага ваяводства, вершнік выкарыстоўваўся класічна амаль усімі ваяводствамі Вялікага княства Літоўскага, але колер харугвы быў зялёны. У той жа час у расійскай імперыі мы бачым толькі геральдычную выяву. Калі зараз распрацоўвалася герб і сцяг вобласці, за аснову ўзялі ўсё ж таки больш пазнейшую выяву, ужо герб Віцебскай губерніі часоў расійскай імперыі, а калі вызначаўся колер сцяга, гістарычна вызначылі, што ёсць ад чаго адштурхнуцца, ёсць віцебская харугва, якая выкарыстоўвалася віцебскім ваяводствам, і вось гэтае спалучэнне гістарычнае розных часоў, адпаведна перыяду Вялікага княства Літоўскага і перыяду расійскай імперыі, І раней, значна раней. яно дало у выніку тую геральдычную выяву, якую мы зараз маем, і якую актыўна выкарыстоўваюць падчас на ўсіх дзяржаўных святах. Мы бачым якраз абласны сцяг з абласным гербам, ён на ўсіх асноўных будынках вывешаны, як і у Віцебску непасрэдна сцяг і герб горада Віцебска. В прынцыпе, можам на яго паглядзець. Герб таксама унікальны, гістарычна так. Вось мы бачым сам герб, сцяг і тыя варыянты, якія існавалі гістарычна. Першы самы, які потым існаваў пазней, чым вызначаюцца знізу. Знизу злева. Колер мяча. І на адным і на другім у ніжэйшай частцы яны чырвоны. Зараз была такая ініцыятыва. Кроў змылі. Кроў змылі з мяча, таму што мы ўсё ж такі мірныя людзі, але... А чыя гэта была ініцыятыва? Гэта ініцыятыва біскупа Владзіслава Бліна ўсё ж такі. Таму, ну, гісторыкі, канешне, калі пытацца, пазіцыя гісторыкаў адназначна гістарычная. Я бачу, што Миколай ўжо і рвецца. Абсолютно ненормально, конечно. Геральдычныя законы, іх ніхто не можа, нават указам прэзідэнта, бо геральдыка — это навука, якая зарадзілася значна раней, і іх не можна мяняць. І для мяне загадка, як это можна было памяняць колер. Выяву Хрыста, напрыклад, можна было памяняць, бо геральдыкі няма узора. Ёсць апісанне герба. Вот, напрыклад, Христос Збавитель, так? Ну і калі ласка, і кожны мастак можа зрабіць яго па-свойму. Геральдыст. Паглядзіце на выявы, там вот папярэдне была Лядэнка, там, да, была зроблена. А паглядзіце на
дакументах папярэдніх, вось, напрыклад, на прывілеі віцебскага месца, так там, ну, то же самый Христос, но он такой з ружовымі шчочкамі, такі вот, ну, шчыра кажучы, это вот не Христос, а такі, ну, мешчанін такі вот, але гэта правільна. І тое, што кроў, ну, такая традыцыя, ну, што ж зробіш? Ну, гэта якраз вось традыцыя геральдыкі, характэрная для таго часу. Ну, па-першае, выява рэлігійных дзеячаў, што ў нас не аднойчы яшчэ будзе сустракацца і сустракаецца па сённяшні дзень у Віцебскай вобласці. А з другого боку, меч, любы элемент узбраення ці любы элемент які выконваў абарончыя функцыі, гэта тыя ж замкі, яны сведчылі пра абарончы прыгранічны, часцей за ўсё статус населенага пункта, якому даваўся дадзены герб. Таму меч – гэта сімвал абароны, гэта сімвал таго, што горад, у прынцыпе, доўгі час быў прыгранічны і свае функцыі выконваў. Ну, а выява Хрыста, яна сведчыла пра тое, што Бог з намі. Таму, як у прынцыпе, і любы рэлігійны сімвал на геральдычных выявах. Таму гэта Віцебск можа ганарыцца сваім гербам Ну, адназначна. конечно, у нас апекун Христос, а ў Мінска, напрыклад, толькі Божая Маці. Леонел, дарэчы, вот, калі казаць пра герб наш, то ён сапраўды унікальны, в тым сэнсе, што ён адзіны у нас у Рэспубліцы Беларусь, які афіцыйна павінны быць выкарыстаны толькі з шчытатрымальнікамі. Бачыце, два анёла і один херувім з гірляндамі кветкавымі. То есть вот той, што справа знізу, гэта неправільна. Ён не, ну, ёсць увогуле ў геральдыцы такое разуменне, как там малы герб, вялікі герб, ну, большой герб Расійскай імперіі, там з усімі гербамі ўсіх гарадоў, якія уваходзілі губернскіх, так? А звычайна мы бачым толькі двугалового орла. Это так званы малы герб. Ну, вот так вот віцебскі герб павінны толькі з шчытатрымальнікамі. І ён такі адзін. Бок нават на магнітиках, вось тое, што справа мы выяву. Гэта неправільна. Ну, гэта ўжо справа тых людзей, которые это вырабляюць. Але вот калі так вот па-шчыраму, па-правільнаму, геральдычнаму, да, трэба то ўсё ж такі. павінны быць, вот, да, вот, ну, это уж кроў змылі, значит, можа і І анёлы яшчэ анёлаў прыбралі. Асаблівасць яшчэ ў конечно. тым, што там для тых, хто не разумее, чыя выява, там нават падпісаны Ісус Христос, спас збавитель. Хаця даводзілася аднойчы глядзець, на вялікі жаль, перадачу, калі расійскія журналісты не дапрацавалі, яны проста тады яшчэ вялікі герб работы Валерыя Магучага вісеў на ратушы. Вось яны скажуць, Які зараз у фае. кажуць, што магчыма гэта купец нейкі, вось размешчаны на выяве герба Віцебска, хаця неяк неправільна з пункту гледжання ў першую чаргу рэлігійнага чалавека, ну, так бывае, вялікі жаль. Калі яшчэ вот сказаць таксама пра герб, пра горада, то яшчэ адной акалічнасцю з'яўляецца тое, што ён знаходзіцца на іспанскім шчыце. Выкарыстоўваецца ў геральдыцы іх шмат, ну, асноўных іх 5. Ну, 4 больше выкарыстоўваюцца, но 5 это вот французскі шчыт, там варяжскі шчыт, барочны шчыт, іспанскі і так званы італьянскі, он такі як яйка, такі авальны, его не так часто выкарыстоўваюць. Так вот наш якраз іспанскі шчыт і асаблівасцю геральдыкі Віцебшчыны з'яўляецца тое, што у асноўным большасць гербаў Віцебскай вобласці яны павінны быць таксама на іспанскім шчыце. Ну, это такая традыцыя. Яна такім чынам вот выкарыстоўваецца і у нас в вобласці. Ну, тут пэўныя традыцыі ёсць яшчэ ў тым, што у нас вельмі часта па форме шчыта можна вызначыць, да якой эпохі адносіцца той ці іншы герб, таму што часцей за ўсё вось якраз іспанскі шчыт выкарыстоўваецца ў дачыненні да тых геральдычных выяў, якія прыняты ў апошні час. У тым ліку герб Віцебска, але з улікам таго, што ён ўсё ж такі гістарычны, шчыт мог змяняцца. Але часцей за ўсё барочны шчыт характэрны для перыяду Вялікага княства Літоўска. І як толькі мы бачым барочны шчыт, можна казаць, што гэта гістарычны герб, і ён вызначаўся, ну вось, дарэчы, калі зноў вярнуўся Віцебск, барочны шчыт мы бачым знізу, дзе меч чырвоны, і той герб, які выкарыстоўваўся да прыняцця ўказа, дзе без шчытатрымальнікаў, адпаведна, малы герб так званы. Вось гэты шчыт з выемкамі невялікімі, гэта барочны шчыт, і ён характэрны для гарадоў, для перыяду Вялікага княства Літоўска. Ну, в прынцыпе, можна звярнуцца якраз да гэтага перыяда, каб паглядзець на асаблівасці геральдыкі таго перыяда. Ну, вось мы бачым рэлігійныя матывы на нашай геральдыцы. Браслаў знізу, вока Божае, якое бачыў усё, архангел Михаіл Шуміляна і святы Лаўрэн, гэта Ушачы. Наш жывёльны герб, гарадок.
Самыя паўночныя львы у нас водзяцца менавіта ў гарадоцкім раёне. Тыя самыя. І яшчэ характэрны герб перыяду Вялікага княства Літоўскага гэта абарончыя крэпасці. Гэта Ула і гэта Сураж. Вось, а гэта унікальны герб, гэта герб і сцяг вёскі, які зацверджаны афіцыйна і які ёсць у нас таксама. У Мёрскім раёне вёска Пераброддзя. Барочны шчыт сведчыць пра тое, што герб гістарычны і ўжываецца з часоў Вялікага княства Літоўскага, калі на той момант яшчэ мястэчка атрымала магдыбургскае права. А ў самой гэтай вёсцы яны ведаюць пра тое, што ёсць герб? Натуральна. Там Так? же ёсць там сельскі савет, там ёсць старшыня і даведзена. Другое пытанне, як у нас не так шмат грошай, можа быць, не паўсюль там гэты знак можна там вывесіць. Ці ёсць там флагшток. Дарэчы, цікавае пытанне. Трэба з'ездзіць. Ну так. А давайте так, Вялікае княства Літоўскае, так зараз у нас. А давайте спачатку перарвемся і паглядзім новую рубрыку Александра Карэнмана, так? Іван, так? Усё так, зараз паглядзім. Гэта трэба абмеркаваць. І што ён будзе абмяркоўваць, зараз даведаемся. Так свободно и быстро припарковаться в наше время возможно только днем в рабочее время, но никак не вечером. Во дворе стало мало парковочных мест, и это надо обсудить. Погнали на радио. Как всегда красивой быть. Это надо обсудить. Как кредиты погасить? Это надо обсудить. Как удачно пошутить? Это надо обсудить. В общем, быть или не быть? Это надо обсудить. И значит, тема такова. Люди жалуются, что недостаточно для них парковочных мест во дворах. То есть они пытаются припарковать, я так понимаю, после работы свой автомобиль и некуда. Они вынуждают себя залазить куда-то на зеленые зоны, на детские площадки, может быть, даже в подъезды, я не знаю. Не, ну это есть. Да? Как у вас с этим обстоят дела во дворах? Расскажите, пожалуйста. Вот конкретно у вас, Виталий и Александр. У меня лично вот проблем, правда, нет, потому что я за городом живу. Но я знаю, есть точно проблема в некоторых дворах. Мне больше всего в этой ситуации, ну, в кавычках, нравится, когда начинают жители определенных там, ну, допустим, вот... Дворов? Да, дворов. Ребята да, с нашего двора. начинают говорить, это моя стоянка. То есть с чего вдруг? Ну, вот это московская такая штука, когда Это моя начинают стоянка, да. там какие-то... Обращали внимание, что некоторые даже ставят там какие-то Колесо типа заграждения, старое колесо, можно что-то положить, назад. да. Я понимаю, что проблемы есть, то есть, ну, мест не хватает, но с другой стороны, с чего вдруг это твоя стоянка, да, вот люди начинают... Как они вообще это аргументируют? Как они могут... То есть, куда жаловаться? Давайте так. Я даже, в принципе, вот, коль уже так точку поставить, мне даже один раз очень в грубой форме высказывали, что типа, с чего вдруг ты оставил свою машину реально на этом месте? А я сижу и не понимаю действительно, что происходит. Я говорю, Подожди, в смысле? была драка, скажи, пожалуйста. Очень барин грубой приехал, форме, да. барин приехал. Да, говорит, здесь стоит моя машина всегда. Еще раз ты сюда поставь. А я не могу, я честно, я первых 5 минут я не мог понять, в чем претензия А вообще. мужчина же не знал, что Виталик служил. И причем очень долго. И причем Артиллерия. Причем там еще в как бы. царской армии. Почему вы опять шутите? Нет, проблемы есть, да, есть. Я Послушай, согласен. ну ты одно из решений этих вопросов все-таки озвучил. Нужно жить за городом. Поэтому, если у Или вас... в частном принципе, доме у меня как бы тоже проблем нет. Подождите, ребят, я один здесь подъездный. Вот Давайте так. идите, Не, у меня тоже, у меня дом, но как бы за городом не у всех машины есть. Ребята, Но то, мы что... же приезжаем, мы понимаем, что это реальная проблема. И когда я вижу, Да. что действительно машина стоит на зеленой зоне, с одной стороны, ты понимаешь, ну это плохо, а с другой стороны, ну а что делать? Давайте А куда так, ставить? давайте так. Если и увеличивать парковки во дворах, почему у меня в руках 2 шариковые ручки? Ну ладно, если увеличивать парковки во дворах, то как? Как? То есть Я нужно у детей вот- забирать площадки? или- Нет, не площадки. Я просто это вот в корне проблемы. Вот сейчас вот застраивают многие районы, у нас тот же Билево, да, застраивают. Почему не сделать проект с парковкой в доме уже? Хотя бы Внутри? хоть как-то разгрузить, да, То есть двор. сделать паркинг, давайте Ну, так. да,
под, как, я не знаю, ну, в дома вот с паркингом сразу. Ну, я думаю, что на будущее, я предполагаю, что эти проблемы будут таким образом решаться. А что делать во дворах, где уже дом стоит 40 лет? Вот. Вот так в этом-то и проблема. Никто 40 лет назад не думал, что будет в семье у каждого практически Три машина. Волги. А у Три Волги, некоторых, да. А у некоторых и несколько. Мы же как бы молодцы, белорусы. Я предлагаю так. По опыту больших городов я слышал, что вообще иметь автомобиль и ставить его во дворе – это роскошь. И нужно привыкать к этому, что когда есть свободное место на парковке, это не норма, а это, ну, роскошь, правда. То есть... И все жители подъезда, у которых нет машины, они должны просто так, фу. А вот история, смотрите, приходит зима, по-моему, даже законодательству, ты должен сам расчищать снег вокруг своей машины. Ты вроде бы чистишь, приезжает человек, ты почистил, а на твое место стал. Вот как бы несправедливость с одной стороны. Но, с другой стороны, вопрос сложный. Как бы ты почистил, что, приватизировал? Да, Вот, нет. Вот, нет. То есть как в таких ситуациях, ребята, надо быть? Вот Ну, зимой... это Ты начинается. почистил, и пока машина стоит, как бы, ты молодец. Уехал, извините, попу поднял, место потерял. Чисти второе место. либо да? начал чисти весь двор. Опять-таки, чисти весь двор, как вариант. Субботник такой Да. по уборке снега. Вот как вариант, да, мы забыли о нем сказать. Оставляйте номера мобильных телефонов своих. Ну, мало ли, да. Вот, если кого-то там подперли, да, вот своей машиной, встали, так, и не даете выехать. Ну, соседи по двору, слава богу, там, я видел, многие договариваются. То есть приезжает самый последний там сосед, ставит поперек, и как бы чуть что, в любой момент он в тапках да выбежит. Да, и мне кажется, не нужно жаловаться сразу в соответствующие органы. Это Ой, вот, ну да, вот, во кстати, дворе нужно просто искоренять. У них Когда- работы и так своей Да, достаточно. когда кто-то припарковался, даже, друзья, ну, мы не можем, конечно, вас заставлять так делать, но если кто-то припарковался, ну, не по правилам во дворе, а такое бывает часто, Да потому в что каждом машина дворе, это все так паркуются, да, но потому что не нет нужно мест. звонить в ГАИ сразу, И позвони начинают, соседу. Так, а звонят то, у кого нету, опять же, кто считает, что машина это вот роскошь. Я бы так не сказал. У меня были, правда, случаи, когда говорили, нам негде развернуться из-за того, Да? что вы здесь ставите машину. У вас машина маленькая, Причем, а у чтобы нас вот, машина большая. я только хотел Зачем? сказать, вот, да. Причем моя машина Тебя помещается, просто да. унизили, вот, Да. понимаешь? Она помещается, вот знаете, где она помещается вот рядом с подъездом, где мусорный бак закатывают, она вот туда ровненько заходит, как в гараж. Ты смотри, Да. чтобы не перепутали с баком. Это надо обсудить. Еще раз подытожим, друзья. Парковочное место во дворе, и если оно свободно, это праздник. Нужно брать с собой хлопушки, стрелять, потом убирать за собой конфетти и радоваться жизни. На самом деле, будьте добрее, давайте не будем жаловаться друг на друга, как-то договариваться, потому что старые дворы уже не перестроить, детские площадки не забрать, зеленые зоны не уменьшить, ну, если только в разумных пределах. Ну, а в новых постройках всем застройщикам мы хотим сказать, пожалуйста, делайте паркинги, уделяйте на это место и время в своем каком-то проекте. На сегодня все, это надо обсудить. Пока. Ну, сучасныя паркінгі гэта сучасныя паркінгі. У нас зараз яшчэ часы Великага княства Літоўскага, так, на абмеркаванне. І пра наступны герб, які мы хацелі сказаць яшчэ. Орша, так? Ну, давайте, Аршанскі раён актуальна цяпер заўсёды, таму звернемся да Аршанскага раёна. Вось мы бачым тут спалучэнне адразу геральдычных выяў, прычым тут бачым 4 розныя шчыты. Зверху Орша, знізу адпаведна населеныя пункты. Но ў першую чаргу бросаецца ў вочы, канешне, Зайчык. чорны заяц, гэта герб Копасі, гістарычны герб, які склаўся ў расійскай імперыі. Цікавыя, прычым геральдысты тлумачылі тым, што ў ваколіцах гэтага горада водзяцца падобныя жывёліны. Ну, вось, колькі быў у Копасі, Зайчыкі такія не сустракаў. Пярывары. Сам герб Оршы гістарычны. Крыж, ну гэта хрысціянскі сімвал адназначны, сімвал мужнасці. Месяц гэта сімвал Божай маці, таму адначасова гэта тое, што ахоўвае. Яшчэ перыяд ужо расійскай імперыі актыўна выкарыстоўвалася пагоня ў часы расійскай імперыі. Вось мы бачым дзве геральдычныя выявы, гэта герб Верхнедзвінска і герб Лепеля адпаведна. Тут ужо больш крыху іншае, сянно мы прыгадвалі, докшыцы, паставы там, дзе рыбкі, гэта азёрны край. І плюс Бабіновіч, Лёзнінскі раён, дзве мачты, таму што адтуль лес актыўна накіроўвалі ў Балтыйскае мора. Вось цікавы яскравы прыклад. Ну і
Докшыцы, два збаны, гэта як сімвал тых двух рэк, якія пачынаюцца непасрэдна ў гэтай унікальнай Ну, тут мясцовасці. ставлю з тым, що тут водопадел ідзе якраз паміж Балтыйскім морем і, ну, арэалам Балтыйскага моря і Чорного моря. І так от можна уявіць собі, що дві кроплі, які падаюць на землю побач, то от одна кропелька може трапіць у Чорне море, а інша попливе якраз таки у Балтику. Праз Бярэзіну і праз Вілію. Таму тут... Не, ну гэта гениально, каб такое прыдумаць, гэта ж трэба вывучыць всю гісторыю, трэба правесці геаграфію, правесці некаторы час там у гэтым месцы, каб Ну, гэта вот той прыклад якраз цікавы гаворачых гербаў, калі можна зашыфраваць. Я вялікі староннік якраз таго, каб можна было рабіць гербы і не толькі вялікім старадаўнім гарадам, але і вот маленькім населеным пунктам, бо праз тое, как вы хочаце зрабіць гэты герб, вам трэба нешта вывучыць, вам трэба даведацца пра гэта, і такім чынам вы пашыраеце свой кругагляд, вы больш пачынаеце любіць свой край. Ну, а наконт гаворачых гербаў у нас сапраўды хапае, нават калі ўспрыгадаць герб Полацка, дзе выява непасрэдна карабля, які сімвалізуе, вось яно. Я б не пагадзіўся, карабль гэта не зусім гаворачы герб. Ну, гэта ўсё ж такі геаграфічная мясцовасць, якая падкрэслівае. Так, ён паказвае значнасць для Полацка гандлю шляху воднага. Да, тут яго можна з Парыжам параўнаць, калі хочаце. Там таксама ладья, на якой там, как это, зыблема, но не потопляема, там, да, на латинском мове, я уж не памятаю, як это. Тут, да, у нас, до речі, это вот можна было прыгадаць, з адной асаблівасцю ў віцебскай геральдыкі у нас вялізнае значэнне мае менавіта дзвіна, і тут, глядзіце, і дзесна. На гербе выява лодкі з грузам, там друе. Бешанковічы. Тое ж самае, абсолютно верно. Бешанковічы, Полацак, іх шмат, і сапраўды яна грала каласальную ролю. Те ж самае Бешанковічы, вот большасці у нас тых, хто не ведаюць мову, те кажуць, Бешанковічы, это тому, что бешеный, да? Шалёнковічы. Ну, это абсолютное глупство, бо в беларускай мове няма слова бешеный, есть шалёный, да. А слово бешень означае моцнае цячэнне пасярэдзіне ракі. І вот якраз Бешанковічы пачыналася вот эта вот вялікая, ну, широкая плынь, и тут было вельми зручно набирать вот эти вот плоты, эти там лодки, и сплавлять з іх у половодье до Рыгі. До Рыгі шли тыдзень, не болей. Ну, это калі пашанцовала. Таму тут у нас і гэтыя знакі, і ролі. Или, напрыклад, іншае тут у нас ёсць новаствораныя гербы, у нас не толькі старадаўнія, ёсць, напрыклад, горад Новополацк. Глядзіце, там больш за 50 год, але арыгінальны прыгожы герб, на якім вот Кувшынка. Ну, ён будзе яшчэ. Будзе, сорі, я разволнаваўся. Все ж таки у нас Новополацк будзе прысутнічаць, але наконт новых гербаў вельмі часта пры стварэнні ўжо сучаснай геральдыкі, калі браліся тыя населеныя пункты, якія не мелі магдебургскае права. Яны маглі быць мястэчкамі калісьці, але не набылі статус горада, не набылі магдебургскае права, адпаведна гістарычна за імі быццам бы ніякіх нічога такога няма, ці гэта былі прыватна-ўласніцкія гарады і мястэчкі, якія належалі канкрэтнаму роду, і дзе браць гэтую спадчыну, чым карыстацца, чаму у Дзесне вось ёсць геральдычны знак, герб, якому, дарэчы, 450 год споўнілася якраз у гэтым годзе. У Полацку ёсць, Полацк усё ж такі гэта калыска беларускай дзяржаўнасці, тут, напэўна, не самае лепшае параўнанне, але у многіх нашых сучасных райцэнтраў няма. Што ўзялі і зрабілі сучасныя геральдысты? Яны ўзялі другую гісторыю. Яны цяпер узялі прыватна-ўласніцкія гербы тых, каму належалі гэтыя гарады і населеныя пункты, і стварылі сучасныя геральдычныя выявы. У якасці прыклада можна прыгадаць той же Лёзна ці Бешанковічы, пра якія мы казалі. Ну вось, калі браць Лёзна належала агінскім, як і ўся зямля вакол. Вось мы бачым герб Брама знізу, гэта герб агінскіх, і побач ужо сучасны герб Лёзна, вось гэта выява умоўная, якая нагадвае літару Л у чымсьці. Страпіла. Гэта залатое страпіла, яно адлюстроўвае гістарычную сувязь. Бешанковічы. Таксама, калі кажам, з усіх нашых караблёў гэта навадзел. Усё ж такі гэта новы герб, але ён падкрэслівае асаблівасці. І тут прысутнічае ліс, герб сапегаў на той момант. Герб Друцк.
зразумела, князі друцкія і ўсе адгалінаванні гэтага роду. Герб зараз належыць Талочыну і актыўна выкарыстоўваецца. Вось мы бачым герб і сцяг Талочына. Таму гістарычна друцкая зямля гэта зараз талачынская зямля, і ўсе гэтыя сувязі прасочаны на сучаснай геральдыкі. Таму тут можна казаць, што геральдысты выдатна папрацавалі, тым больш што Друцк адзін з найбольш старажытных гарадоў на віцебскай зямлі. Больш таго, Беларусі, да. 1019 год. больш таго, ён доўгі час, нават калі было віцебскае ваяводства, ён усё ж такі меў, і віцебская зямля, ён меў асобны статус. Ён не патрапіў нават пад рэформу, адміністрацыйную рэформу Вітаўта, і гэта шмат пра што гаворыць. Там удзел заставаўся княжацкі. Таму гэта такія прыклады. Ну і можна прыгадаць, калі мы ўжо пачалі казаць пра новыя гербы, тыя геральдычныя выявы, якія ствараліся ў сучаснасці, калі прыходзілася абапірацца на штосьці іншае, на пэўныя традыцыі. Вось мы бачым пералік новых гербаў, якія поўнасцю адлюстроўваюць таксама асаблівасці тых мясцін, якія ёсць. Дуброўна, Міёры, Расоны, Шаркаўшчына, Ветрына прыгадвалі, Чашнікі, Наваполацк, Лілея і Новолукомль. Да, Новолукомль цікаво, оригінально, поглядите на левом, на правом Правый боку. нижний. Так, это ротор электростанции, ротор, который выпрацоўвае ток. А три золотые слупы, они адлюстроўваюць три важнейших, градаўтвараючых прадпрыемствы, якія там ёсць. Ну, Міёры таксама азёрны край, больш таго мы ўжо казалі, што гэта і рэлігійны сімвал. Так, это сімвол Христа Збавителя, які ахвяруе сабе. Ну вот, дык вельмі арыгінальны быў герб Расонскага района, калі ён самы лясны раён нашай краіны. 74% района гэта лес. І натуральна хацелі паставіць медведя. А вось мы бачым Віцебскі раён. Может быть, мы еще разочек тады попросим. Просто цікава, вот оригинально, да? Золоты лось на зеленом поле вельмі оригинально. Ну, гэта мой любимый. Гэта прыклад, і зноў ж такі, калі ёсць Віцебск асобна, а ёсць раён. Ну, Вот вернули нам золотого Золотый лосика. лось, да, тут спречки были, вот давайте, хай, медведь будем. Медведь символ, хозяин лесу, да, господар там. А как, да надоел гэта уже медведь, давайте хоть кого іншого. Ну вот вырашили лося, а мне дыка падабаецца, вельмі оригинально. До речі, ён на конкурсе і заняў, здаецца, другое месца. Другое месца. Вот гэта вот і... Ну, а наконт Віцебскага района таксама, што браць сімвалам, таму што ёсць Віцебск асобна, а ёсць раён. Раён, что любимые геральдычныя выявы Миколая. Ну, потому что мне давялося якраз прымаць удзел у яго стварэнні. І я тады вот вельмі сур'ёзна папрацаваў, паглядзеў на то, якія былі гістарычныя традыцыі. Я быў вот сторонником все ж таки, каб зрабіць срэбраны вершнік на зелёным поле. Бо гэта гістарычны герб. З ім нашы продкі, да, яны выпраўляліся на Грунвальд. І значит, ён быў і раней. То есть ён не 14, не 15, ён значна ранейшага часу. І вот яшчэ, да рэчы, у пачатку перабудовы, в конце 80-х гадоў была такая ідэя паставіць вот помнік, ну или памятны знак вот Віцебскай харугве, якая выпраўлялася, ну адкуль она могла выпраўляцца? Толькі ад Дабравеччынскай царквы, бо это быў храм важнейшы. Вось, ну нешта там не атрымалася. Я думаю, што гэта пытанне будучага, не так далёкага, можа і зробім. Но вот вырашылі чамусьці зрабіць, чтобы гэты герб быў адлюстроўваў абавязкова геральдычныя традыцыі рэгіёна. Віцебск. Но потым давайте, ну тут уже больш, может, мы это прапановалі, там прыслухаліся. Яшчэ і Сураж. Сураж быў вялікім горадам, быў Суражскі раён до 62 года, а і ён большай часткай увайшоў у склад Віцебска, поэтому хацелася б яго адзначыць. Але вот та выява суражскіх этих вот вежаў, да, яна такая узнікае пытанне, калі вот можна было б яшчэ раз паглядзець на герб Віцебскага раёна і сцяг, да, то вот там вот і вот байніцы, да, яны ну, яны выклікаюць, калі чалавек не ведае гэта, то ён там адзін кажа, што гэта вот арбузныя семечкі, там, да, другі кажа, што гэта нейкія дзіркі, што можа гэта там нейкія ядры, там, што это, ну вот это такое пытанне, якое это то я буду казаць пра гэта, што герб гэта не карцінка, гэта не рэклама, гэта пэўна, это плоскасная выява. Тут не трэба вот таких вот оригинальностей, так, они вот, да, ну вот уже як зрабілі, так зрабілі, мне падабаецца, ну хотя нет предела совершенства. Калі часам паглядзець на многія геральдычныя выявы, там ёсць такія жывёлы, што людзі таксама могуць шмат пытанняў пачаць задаваць, а што гэта такое? Ну, калі браць еўрапейскія традыцыі, тыя ж грыфоны, тыя ж іншыя міфічныя істоты. А пытанні былі, адкуль у гарадку львы?
Ну, гэта гістарычны. Там Леў, ёсць ну так, апісанне, што- што ён быў такі. Леў гэта Сімвал моцы. старажытны геральдычны якраз сімвалы, які актыўна выкарыстоўваюцца. Праўда, львы могуць быць розныя, палажэнне рознае. Ну, вот там, дарэчы, не леў, калі правільна. Геральдычная фігура леў, гэта калі ён стаіць на двух лапах. Вот герб Чехаславакіі, напрыклад, да, гэта леў. Ці, напрыклад, герб Балгарыі, гэта тоже леў. А герб Шотландыі, гэта леў. Ён стаіць на двух лапах, так трымае. А вот калі ён уже стаіць на 4 лапах, гэта леопард, прабачце. Ну, гэта просто такія ўжо калматы гарадоцкі мядзведь, які там зараз все часцей Як сустракаюцца. убачылі, так убачылі. Як намалявалі, так... Ну, это, дарэчы, і пытанне, да, да наших вот, людзей, якія ствараюць гербы, для тых, которые зацверджваюць іх, тому што, сапраўды, гэта не зусім правільна было. Ну, не ведаю, час уже ці не час, вот это якраз мой... Я бы вот хацеў вот звярнуць вашу увагу на тое, што я вялікі актыўны староннік таго, каб рабіць гербы. І вот давайте мы паглядзім зараз на гербы, што зрабілі ў Лунінецкім раёне. У Лунінецкім раёне яны вырашылі, там сельскі савет зрабіў, там десяткі вёсак зрабілі свае гербы. Гэта герб Мікашевічу. У іх верхнім полі яны робяць адзіны такую асаблівасць, это іх кветачка лабеля Дортмунда. Вот абавязкова ёсць это раёны, так? А ўнізе гэта ўжо нейкія асаблівыя знакі, якія абавязкова яны там прысутнічаюць. Ну, вот, напрыклад, вялікія Чучевічы, там самая вялікая калонія белых чапель у Беларусі. Так, гэта вёска, якая славілася вырабам сваіх там колаў, там, да? Гэта Кажан-гарадок. Яны сапраўды там і гандлявалі, і выраблялі цудоўныя боты. Там быў в'юны, сушоныя в'юны, якія пастаўляліся нават на стол там каралю Рэчы Паспалітай. Дык я вот глядзіце, ну, калі там цэлыя вёскі зрабілі, і гэта арыгінальна, это цікава, это, ну, павышае самасвядомасць, я кажу, і некую вот павагу вот, жыхароў гэтай вёскі, нават так. Ці турысту, вот, а прикола, давайте з'ездзім, паглядзім, а што А там. рыбалу, вы разумееце, едуць, хоп, герб Уюн. А з давай-ка юнамі. мы Все, пойдем. ну-ка давай-ка закинь. Ну, вот, напрыклад, да, і мне здаецца, гэта вельмі класная ідэя, хаця вот такі вот, ну, сур'ёзныя, такі вот, ну, акадэмічна назовем іх геральдысты, тому што у нас-то геральдыстаў по вялікім рахунку няма. Потому што ўсіх геральдыстаў перастралялі там еще до 37 года. Все з'ехалі, дарэчы, в 17 годзе, якія былі больш-меншыя, так, тому што, ну, дварян не было. Ты, калі ты належаў да дваряну, тебе могли просто репрессировать, и больше съехали или хавали это все. Вось. И поэтому у нас геральдисты уже такие, ну, доморощи назовем их, так? Так вот, да, вот ты, які вот есть, которые лічат. Я лічу, что нет. И вот, знову ж, якости приклада, мне бы хотелось распавесці про, я у нашем новшей навчальной установе вот пропонував, давайте-ка мы вот зробим герб у нашей... Это у Лужесна, Тогда еще в так? Лужеснянской гімназії, і зараз у кадетському училищі, да, я от пропоную, давайте зробимо. Що для цього треба? Ну, спочатку треба визначитися з некою оригінальністю або саме простою реччю, там, що у вас є. І от почнемо, наприклад, з герба Руби. От всі ведуть Рубу, да, їх недавно довели її у город Витебск, так? А дівчинка пропонувала, от, коли ласка, глядите, це, не звертайте увагу, що він, може, не вельми пригоже зроблений. Це вже питання мастака. У версії це стало... тое, што знаходзіцца ў Даламіце, да, адбіткі старадаўніх істот. І вот яна з'яўляецца сімвалам вечнасці. Вот это вот, ну, спіралька гэта так. 3 срэбраныя вот это вот брусы, гэта 3 асноўныя, ну, рэчы, якія там здабываюць. Это пясок, гэта даламіт, гэта гравій, так? Калі ласка, чаму не арыгінальна? Ну, вот арыгінальна, Лужесна. Тут, ну, дзяўчынка зрабіла. Вот у правом полі гэта кніжка і срэбраная пчела, як сімвал мудрасці. Гэта Лужеснянская гімназія, ці кадецкае училище. Да. Так, там 2 рэчкі, там, да. Ну, вот это адзін з варыянтаў быў, хлопец намаляваў герб вёскі Алашкі. Малыя Алашкі, адкуль сікора, да. Але я потым кажу, што, ну, не может быць герб, вот яблочко прыгожае наливное, да, давай зробім его геральдычным. Все, хлопец перамаляваў. Ну, не ведаю, смартфоны нават прадаюць гэтым сімвалам, а вы кажаце, не можа быць. Ну, там трошку інше, там надпусаны, папсаваны, наш нормально. Вот, калі ласка, глядзіце, вот бяры гэты герб і падаваю геральдычны матрыкул, прымуць на ура. Сімвал залатой яблык, як сімвал працвітання і тое, што дала... Вечнай маладосці. Хай будзе вечным і граху, і спакусы, калі ўжо на то пашло. Куды нас панесла? Не-не-не. Мы падымем. Перш за ўсё, конечно, малыя Алашкі вядомы тым, што там жыў Іван Сікора, найвядомейшы
селекционер. Селекционер, И мне завжди обидно будет. Это белорусский Мичурин. Я думаю, чему он белорусский Мичурин? Это Мичурин был А не Мичурин. русский Сикора, потому что они были по узроўню не горшие. Вось, і калі ласка, яна славіцца тым, што там жыў Сікора, яна славіцца тым, што там было вельмі шмат зроблена у галіне селекцыі, менавіта яблык, а зялёнае поле гэта якраз тое, што сімвол жыцця, сімвол працягу жыцця, так што чаму нет? Ну, это моя такая прапанова, і, может быть, нас пачуюць і вучні, і настаўнікі, і некія там адміністрацыйныя работнікі. Чаму нет? Давайте зробім. Бо, можа быць, гэтыя гербы не прымуць, і на здароўе, пусть не прымуць, але яны будуць распаўсюдзіць гэтай вот веды. Яны прымусяць дзяцей і дарослых пашукаць что-то такое адметнае, что-то самае звычайнае у сваім вёскі. Ці, напрыклад, вот давайте мы все ведаем герб Скарыны. Но Скарына не был шляхтицем. Ну, кстати, солнце с месяцем. Так, сонце маладзіковае. Но Скарына не был шляхтицем, у него не может быть герба. Але геральдычны знак, назовем его. Чему не? И что? Да, ён не шляхціц, але ўсе ведаюць сонца маладзіковае. І ўсе ведаюць, хто такі Скарына. Так што давайте рабіць сабе гербы. Я, напрыклад, калі ў універсітэце працаваў, я прапановаў зрабіць, давайте будзем рабіць гербы сваёй сям'і. Хай там будуць нейкія такія знакавыя падзеі адлюстраваны, ці там нейкая мудрасць векоў, там геральдычныя, не геральдычныя знакі. Гэта пытанне не ў тым, што там будзе размешчана. Пытанне, што дзеці, дарослыя, яны пачнуць больш цікавіцца сваёй гісторыяй, гісторыяй свайго роду, гісторыяй сваёй вёскі. А што нам больш трэба? Нам, гісторыкам. А што вам яшчэ гісторыкам трэба? Не, ну гэта так. Нам не нам, а імені твайму. Іван-то просто уже, можа, за гэты час уже накідаў там сабе нейкі герб. Не, ну я не ведаю, можна ж нават вось подпіс, так, які ўсе ставяць, можна ж рабіць нейкія такі сімвалы. Ну, можна шмат чаго рабіць, тым больш, што ўсё ж такі у Віцебску можна шмат чаго рабіць, як у горадзе мастакоў. Нездарма вельмі часта мы нават падчас экскурсій кажам, што тыя ж сучасны дызайн пачынаўся вось адсюда, ад Унавіса, ад Віцебскага народна-мастацкага вучылішча. Таму традыцыі ў нас ёсць. Хаця зараз герб гэта не эмблема, гэта іх трэба разводзіць. Таму у таго ж Полацка ёсць старажытны герб, а ёсць, напрыклад, тая эмблема, ці як гэта правільна, лагатып, які актыўна выкарыстоўваюць для прыцягнення турыстаў. Таму там ужо такі званочак над выявай царквы, які сімвалізуе хрысціянскія пэўныя традыцыі і вось гэтыя пачаткі, таму што гэта можна успрымаць як званочак, як сон трава, першы цвет своеасаблівы. Таму і адначасова слоган горад, дзе пачыналася краіна. Гэта распрацавана, і гэта зараз выкарыстоўваецца ўжо для прыцягнення турыстаў, але яно разводзіцца асобна ад геральдыкі, ад гербу. Ну, нам уже, на жаль, тут рэжысёр паказваюць там званочак таксама, што зазвінеў уже. Што ўжо час выйшаў, на жаль. Дзякуй за такі цікавы расповед. Сезон у нас толькі пачаўся. Я думаю, што яшчэ, можа, да нейкіх геральдычных знакаў і гербаў мы больш падрабязна яшчэ паглыбімся кудысьці. Дзякуй за сустрэчу, будзем працягваць. Ну, а з вамі мы развітваемся. Ну вось і распачаўся наш навучальны год. Я не ведаю, чым ён скончыцца. Нават мы атрымаем нейкія дыпломы, сертыфікаты, які пацвердзяць вось тое, што мы праслухалі гэты курс. Ваня, галоўнае, каб не было заліковак, каб не трэба было здаваць экзамены ці залікі. Ну гэта не праблема, здаецца мне, можам дамовіцца, ведаем з кім. А я вось не ведаю. Я б так не быў упэўнены. Добра, сапраўды віншуем вас з пачаткам новага сезону па курсах гісторыі Віцебска. І нам толькі застаецца прадставіць нашу музычную госцю. Гэта Вераніка Дудалева, салістка узорнага вакальнага калектыву «Рознакаляровая планета». Нясумнага вам вечара і пакуль. Усяго добрага. То пусто, то темно, но лишь глаза открою под голым за окном, под ангел за спиной, под соскользнувший плед.
шагаю за порог. Мой город полный кораб, вернешь его в поток, как в ледяную прорубь. И задан старт с утра, и началась неделя, и черная дыра дрожит в конце тоннеля. И вновь на белый лист я выпущу молитву, и горе станет знак. И знаю лишь одно я, мой ангел за спиной, мой голубь за окном. Пусть все предрешено, давным-давно не мной. Есть голубь за окном, есть ангел за спиной, и отблеск серебрист ложится на палитру. И вновь на белый лист я выпущу молитву, и горе станет знак. И знаю лишь одно я, мой ангел за спиной, мой голубь за окном, мой голубь за окном, мой голубь за окном.